Нацыянальная бібліятэка Беларусі не толькі важны культурны цэнтр, але і сапраўдны турыстычны сімвал сталіцы. А вы ведалі, што існавалі іншыя версіі гэтага будынка, а грошы для будаўніцтва збіраліся прымусова. У гэтым відэа вы даведаецеся шэраг цікавых фактаў пра самы незвычайны будынак эпохі нулявых. Але перш чым мы пачнем, не забудзьцеся падпісацца на наш канал. Ваша падтрымка вельмі важная для развіцця беларускамоўнага ютубу. Ідэя пабудаваць новы кніжны цэнтр у Менску ўзнікла яшчэ ў часы савецкай улады, калі стары будынак не мог утрымліваць увесь кніжны фонд краіны. Значная ўвага ў гэтым пытанні удзялялася выбару лакацыі. Яна павінна была быць зручна размешчаная побач станцыі метро, а таксама мець шырокую адкрытую прастору, якая падкрэслівала маштаб новага будынка. Яшчэ адзін фактар – наяўнасць вадаёмаў у блізкасці. Пасля пошуку і абмеркаванняў было абрана скрыжаванне праспекта Незалежнасці і сляпнянскай воднай сістэмы. Да таго ж, недалёка знаходзілася ўжо пабудаваная станцыя метро «Усход». У 1989 годзе адбыўся конкурс, у якім былі прадстаўлены некалькі архітэктурных эскізаў. Сярод іх былі і метафарычныя варыянты ў форме кнігі ад Белгоспраекта, а таксама цікавае спалучэнне архітэктурных стыляў ад маскоўскіх архітэктараў. Брэсцкі калектыў таксама прадставіў незвычайны эскіз, які прыцягнуў увагу журы. Архітэктар Олег Латкін з Мінскпраекта прапанаваў ідэю бібліятэкі ў выглядзе зікурата. Вельмі арыгінальна, але ў выніку перамагла канцэпцыя тандэма вядомых архітэктараў Крамарэнкі і Вінаградава. Новы будынак быў задуманы з чытальным залам, які займае некалькі першых паверхаў і абрамляе вялікую, нагадваючую алмаз 19-павярховую фігуру. Гэтая форма не толькі эстэтычна прывабная, але і функцыянальная, бо дазваляе арганізаваць хуткі доступ да ўсіх кнігаў праз сучасную аўтаматычную сістэму дастаўкі да чытача. Такім чынам, новая бібліятэка стала не толькі важным культурным цэнтрам, але і незвычайным архітэктурным аб'ектам, які хутка набыў статус аднаго з самых яркіх сімвалаў беларускай сталіцы. Нават у 1989 годзе было зразумела, што праектным конкурсам усё і скончыцца. У сталічнай гісторыі багата маштабных і перспектыўных праектаў, якія не пабачылі свет. Падчас эканамічнага спаду СССР 80-х і першых цяжкіх гадоў незалежнасці ідэя была амаль забытая. Іншы аб'ект Крамарэнка і Вінаградава, а менавіта Мінскі вакзал, стаў да пэўнага часу даўгабудам, але хутка ўсё змянілася. Сябры, нагадаю пра унікальную магчымасць не толькі падтрымаць канал, але і напрамую удзельнічаць у яго развіцці. Усе падрабязнасці на старонкі спонсарства пад гэтым відэа. Давайце разам зробім стабільны праект папулярызацыі ідэй утульнага гораду. Не бывае маштабных будаўніцтваў за дзяржаўныя грошы без палітычнага кантэксту. Вядома, што свой першы тэрмін Лукашенка займаўся вайной з Верховным Саветам, Канстытуцыйным судом і іншымі палітычнымі апанентамі. А ў другім тэрміне з'явілася ідэя зрабіць нейкі вялікі піар-праект, які самазацвердзіць не толькі яго самого, але і створыць ілюзію, што краіна паспяхова адбудоўваецца. Разглядаліся варыянты самай высокай у Европе тэлевежы, спартовага комплекса, па выніку успомнілі праект бібліятэкі. Акрамя бюджэтных коштаў, у гэтым кейсе адпрацавалі вяртанне савецкай практыкі прымусовых данатаў, працаўнікоў заводаў, калгасаў і іншых дзяржаўных структураў. Асабіста памятаю радасць знаёмых з прадпрыемстваў родныя рэчысы, калі аб'ект дабудавалі. Маўляў, перастануць забіраць частку заробка. Але гэта быў толькі пачатак. Прымусовыя паборы паліліся ракой то на ледовыя палацы, то на помнікі невядомым салдатам, на алімпійскі стадыён і гэтак далей. Дарэчы, бібліятэку фінансаваў і сябар рэжыму Саддам Хусейн. Урэшце рэшт, будынак кнігі быў адчынены. Да праекта дадалі багата сучасных тэхналогій, такіх як велічэзны медыафасад, панарамны ліфт ці ўвогуле інфармацыйную сістэму сховішча і чытальнага залу. Так званы алмаз стаў турыстычным магнітам горада. Менску крытычна бракавала добрых аглядовых пляцовак,
а на даху 23-павярховай бібліятэцы яна была. Стваралася ілюзія, што там адкрываецца лепшы від на горад. Мала хто з турыстаў ведаў тое, што акрамя мікрараёна Усход і Слебнянскай воднай сістэмы там асабліва няма чаго разглядаць, але амаль усе госці горада наведаюць дах будынка. Спадзяюся, што калісьці дзяржава будзе развіваць увагу да беларускай культуры, яе мовы і літаратуры. Не знакавым будынкам кнігі ў перыяд знішчэння нацыянальнай свядомасці, а крокамі да таго, каб сховішча было напоўнена вялікім шэрагам праяваў нашага беларускага слова. А што думаеце вы пра гэты будынак? Ці падабаецца вам яго незвычайная форма? Магчыма, вы засталі час пабораў на будаўніцтва бібліятэкі. Пішыце свае доўгія каментары. Вы былі на канале «Фактар горада». Да сустрэч!